На кніжнай паліцы нашай бібліятэкі прытаілася сапраўдная знаходка для аматараў вострых адчуванняў. Кніга Кацярыны Хадасевіч-Лісавой «Страшныя гісторыі для самых смелых». Але будьце асцярожныя, паміж яе старонак жывуць таямнічыя персанажы, якія асабліва любяць наведваць чытачоў познім вечарам. Толькі самыя адважныя асмеліваюцца пагрузіцца ў жудасныя апавяданні пра прывід з хутара, ліловага цмока або змрочнага птаха. Гэтыя містычныя істоты запрашаюць вас у небяспечнае падарожжа па таямнічых чырвоных стрэлках, прымусяць зазірнуць у прыстанак зданняў і пазнаёміцца з гасцямі з іншага свету. Гатовыя? Тады вам да нас у бібліятэку. Калі, вядома, не баіцеся.